Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. І сёння мы абмяркоўваем усё гэта і не толькі с маім госцем, палітычным аглядальнікам Радыё Свабоды Юрыя Дракахрустам. Добрый дзень, спадар Юры. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, шаноўныя гледачы Еўрарадыё. Спадар Юры, я хацеў бы з вами трошачку некалькі такіх падзеяў абмеркаваць. Яны былі колькі дзён таму, але альбо вот одна падзея выпала на выходныя, не маглі раней неяк з вами прагаварыць. Другая была трошачку раней, а мы з вами вот как бы не выходзілі на сувязь. Таму ўсё ж такі, калі вы не супраць, хацелася б вашым меркаваннем пацікавіцца. Найперш святкаванне вось гэтага дня перамогі, якія ладзіліся ў Маскве, і ў Мінску таксама, але ў дадзеным выпадку Лукашенко, адмовіўшыся ад сваёй даўняй традыцыі, калі ён усё ж таки, як ён сказаў, я мушу со сваім народам вот гэтую дату значную адзначаць, пасля 20-го года найперш едзе ў Маскву, а потым ужо па такім, як кажуць, астаткавым прынцыпе, што там трапляецца, то ўжо свайму народу і выпадае. Сёлета ён увогуле там з такім прысяданнем і паклонам адначасова, там як я магу ў сваю Маскву не прыехаць, і нават калі б там не запрасілі, я б там ужо не ў дзверы, так в акно бы убіўся і гэтак далей. У той же час вечарам адсвяткаваўшы ўсё ж таки у Мінску, на наступны дзень ён на свята сцяга і герба, там дзяржаўнай сімволікі, не з'явіўся. Карацей кажучы, ваше бачанне вось ўсёй гэтай сітуацыі, пра што яна сведчыць, якія высновы вы з яе робіце? Яна сведчыць пра тое, што рэальнасць, канешне, змянілася з 20-го году да 20-го году. Можна было не ездзіць в Маскву, а зараз уже, як той казаў, noblesse oblige. Трэба дэманстраваць як бы залежнасць, трэба дэманстраваць лаяльнасць. Але, дарэчы, як мы бачым, не яму аднаму. Так, там не было, я не ведаю, ні Трампа, ні Макрона, але быў Такаеў, быў Мірзіёеў. Здавалася б, яны не так залежаць ад Масквы, здавалася б, не ваююць іх войскі, як бы, праз іх как бы не адбываюцца баявыя дзеянні, не так они прывязаны да Масквы і эканамічна, але, оказывается, что и были вымушенные, хотя Такаев там, до речи, рассказывал, что мне там люди казали, передайте Владимиру Владимировичу. Вот. Доводится такие, так сказать, поклоны робить. И Лукашенку доводится. Хотя, вот, до речи, я звернуў увагу, наприклад, параўнанні з заявами Вольфовича, дзяржсакратара Рады бяспекі, перад святкаваннем. То и так, значит, что вот вся Европа ішла на нас тады разом с Гитлером. Вот в Москве такого не было. В Москве как-то все поаккуратнее, он там и с журналистами поговорил, и такое, что мы за мир. Мы за мир, все, никто не хочет гинуть. То есть вот такая расстановка акцентов, и нават вот эту ситуацию всю, так бы мовить, с погрозой украинского бомбования, с, так бы мовить, дозволом, таким пригожим жестом Зеленского, что я дозволяю провести. Вот эту тему он никак не стал обыгрывать. И нават, коли вернулся в Минск, так само не стал украинской. Он там сказал, что да, все, супраць нас шли, там бандеровцы праз коску. Но основный фокус был на Европу, вот як бы там в Литве, значит, як бы разбурают помники, могилки там советских солдат. То есть вот как бы фокус на Европу. Але не на всю, вот прынамсі на Літву. Хотя тут уже, калі полемизовать и, так сказать, пригадывать, то можно сказать, что в Шаўляе все ж таки вот это захоронение, сапраўды захоронение, это не мемориал, а захоронение, его, да, эксгумовали и перенесли на іншае месца. А мы памятаем, что рабілі у Беларусі зусім недавно з магіламі, таксама магіламі, дзе косці людзей ляжаць, солдат АК.
Их просто разбурали, их никуда не переносили. Просто разбурали, развеивали по ветру. А там люди так само забитые лежали. Ну, это вот так, для параўнання, для контрасту. Але вяртаючыся да вот как бы этих прамоваў у Лукашенко, я бы не сказал, что они сёлета были какие-то надто, ну, вот, надто агрессивные. Они были так, сярэдне агрессивные, я бы сказал. И зразумела чаму? Зразумела тому, что працягваецца дыялог с США. Вот, и вот мы літаральна учора чули, так сказать, реплику з Белого дому. Трамп сказал, да, вот вызволили Почобута на мою просьбу, на просьбу Навроцкого до меня, а на мою просьбу до Лукашенки. Молодец, Коул. И Лукашенко, ну, калі не молодец, то, так бы мовіць, дзякуй, прыемна, апошняе слово. То есть дыялог адбываецца. Акрамя таго, ўсё ж таки, як бы з Польшай, напрыклад, ну, як бы вынули дзве самыя такія балючыя занозы. Это справа Почобута, Почобут на воле, и миграционный кризис, ну, принамсі, его прицішылі, прибили, там уже лічбы такие невялікія. И что открывае магчымасць для, ну, не тое, что там, так сказать, Польша стане братами для Беларусі, ці наадварот, но прынамсі магчыма нейкай. І в этой ситуации асабліва там махать руками и казаць, что цяперашняя Европа там сплошные фашисты. Ну, для этого есть Озарёнок, для этого есть, так сказать, там Шпаковский, іншыя, так сказать, мысляры. Вот. А на вышэйшым узроўні так, ну да, ну вот фашисты там былі, а можа і цяпер нешта падобнае, но як бы значна менш агрэсіўнае, чым это вот як бы ТГ мысляры выказваюцца. Вы адразу так закранули шмат розных тэмаў. Давайте, можа быть, працягваючы тэму вось гэтага святкавання, але трошку з іншай такого ракурса паглядзім. Колькі гадоў спрабуюць дамагчыся ад Лукашэнкі дазволу на правядзенне гэтага шэсця бессмяротнага палка. Сёлета таксама спрабавалі, таксама згоды не далі, але наколькі я бачыў, расійская амбасада у Беларусі так з гонарам расказала, што нягледзячы ні на што, мы ўсё адно там правялі дзесьці там вось гэтае шэсце, бралі удзел у гэтым шэсці супрацоўнікі амбасады, нейкія там прыезджыя таксама з Расіі расіяне, яшчэ там нехта. Ну и, безумоўно, тут же ж как бы, это ж не вышли там, ведаеце, на чарнобыльскі шлях ці там на акцыю супраць вайны ва Ўкраіне. Это ж вот вышли насуперак забароне прадстаўнікі расійскай супольнасці, адпаведна нікога не затрымалі. Але ці не паказвае гэта, што дапліваць мы хацелі на вашыя забароны па вялікаму-то рахунку. Калі прымем такое палітычнае рашэнне, пойдзем і правядзем, што нам трэба. Ну, видите, я думаю, что тут все-таки питание такое, как бы сказать, тонкое. И в этом смысле, на мой просто погляд, что взаимоотносины поміж Минском и Москвой официальными, поміж Путиным и Лукашенко, но они не совсем такие, что вот что с Москвы загадали, то и как бы Лукашенко просто щелкая абзацами и выконывая. Ці можна сказаць так, не по любым пытанні адбываецца загадамі. Па нечым, магчыма, і загадамі. А по нечым, вот скажем, с тем же полком. Ну да, Путину, я думаю, было приемно, идеологам российским. Было приемно, коли б вот и Беларусь, як Россия, значит, вот святкавала это самый бессмертный полк. Это как бы такой певний наратив, як бы. А в Беларуси не хочут. В Беларуси не хочут не тому, что там это свято не подобается, но это вот как бы пристегивать надто далеко себе, надто щільно, да, вот этой российской, так бы мовить, колымаге, воску идеологичному.
і ад этого і раней крышачку дыстанцыяваліся і працягваюць. Вот у нас сваё свята Беларусь памятая, оно как бы в нашем формате, его мы придумали, і нават калі вы звярнулі ўвагу, вот Лукашенко в Москве вот зараз і мінулыя разы он был со стужечкой белорусской, то есть червоно-зеленой, а не георгиевской, як бы там принято у России. Это да, это не означает як бы цалком такое, знаете, адкіданне цалкам расійскіх наратываў, ну это пэўнае дыстанцыяванне, не таму вот так зробім. І тут дзесьці там, я не ведаю, в Віцебску, скажем, дазволілі так прыжмурваючы вока, ну вы правялі, да, добра, прыйшлі з амбасады, окей. А ў Мінску, вот скажем, не. І ў Мінску, магчыма, бы і перашкодзілі. То есть такая крыху гульня, крыху пинг-понг, вот это дозволено, вот это дозволено. Кожны бок як бы проверяе, вот где чырвоная лінія. Тут можна як бы парушыць ці не. Ну вот як бы оно проверяется. То есть нема в Москве такой линии, что вот мы павінны прымусіць, что каб в кожным горадзе, в кожнай вёсцы быў бессмяротны полк. Нет, ну пожадана было. А яны не хочуць. Ну ладно. И то есть это не такое важное пытанне, як что-нибудь іншае там, я не ведаю. Вот праца ВПК, калі б Лукашенко сказаў: нет, не будем мы на вас працаваць, на вашу военку. Вот тут, я думаю, бы, може, і загады прогучалі. А так, ну неприємно. Ну і ладно. Вот хутчэй за ўсё, так мне здаецца, оно адбываецца. Ну і вы бачыце, скажем, там вот, і калі браць лёс, там, прыклад, Бондаревой, там, Мерсалимовой, ну, это вот так само. Был час после 20-го года, они там ледь не как королевы ходили, там командовали белорусскими чиновниками, вот. А потом так перестали. Так перестали. Кого-то и по носу щелкнули, кого-то там на пару суток посадили, кого-то звольнили, но не знішчалі, не на 10 гадоў сажали. Дарэчы, вось на 10 гадоў не сажалі, выбачайце, што перабіваю, але вы бачыце, яны апошнім часам неяк зніклі. Я уже нават чуў такую версію, што это вот незалежныя СМІ беларускія перасталі іх узгадваць. Дык вот іх і няма ў інфапрасторы. То бок пакуль мы ўзгадвалі, і яны былі, і чыноўнікі іх баяліся. Узаемазвязана ці не? Не, я думаю, не. Я думаю, что все ж таки, ведаете, не будем уявлять нашу роль как демиургов. Я думаю, что развитие подей у 20-х год сыходзіць минулое. Россия, ну, скажем так, не перемагае трыумфальна ва Украине. Вось. Люди во владзе бачаць, что калі як бы ўжо зусім далёка оно все зойдзе, так уже тогда даже как бы от лукашенковской Беларуси ничего не застанется, просто Россия, Тамбов. Вот. А Тамбовом быть, в принципе, не хочется. А кроме того, чисто функционально. Видите, ну вот в 20-м году своя такая была атмосфера. И там все, правда, сидит чиновник, случайно белорусский чиновник, он и за Лукашенко, там, и за Путина, можно, вот, и за сябровство. Но когда приходит какая-то тетка и начинает ему казать, вот надо там то-то, там белорусскую, чему у вас там белорусская мова, вот там написано. Повсюду российская, а вот тут белорусская, уберите белорусскую. Дорогая, ты кто? Вот ты кто такая? Ну, я вот там, ну, раз, два, три, 5, 10. Ну, потом людям просто надокучивать. И как бы... Это такая реакция в дадзеным выпадку не только каких-то конкретных людей, а реакция, ну, вот этого сословия, этой страты громадской, которая, ну, кажется, что это нарушение правил, это неправильно. Когда какой-то активист с улицы, как бы нами командуя, им это не подобалось, когда это было там с боку оппозиции, там, когда оппозиция чагосьці ад іх патрабавала. Ну и когда, умовно кажучи, Бондарева умовная кажет, что вы там повинны. Да ничего тебе не повинны, дорогая.
Ну так, да, спадзяюся, што будзе як в этом, перафразуючы Булгакова, памятаеце, калі Бендер Шуры Балаганову казал, а потом ваши власовские триколоры примелькаются. Просто бить. Ну, бить не бить, но уже вот у Мерсалимовой там было пару проблем. Так что жыццё такое. Давайте да іншых тэмаў. І вось узгаданая вами такая падзяка выказаная там ці там словы добрыя выказаныя Трампам на бок на адрас Лукашэнкі. Усё ж такі гэта было ў звязку з гэтым абменам 5/5, па выніку якога выйшаў на волю Анджэй Пачобут. Але гэта было колькі дзён таму. Звычайна ён як бы рэагаваў дастаткова хутка. Ўсё ж таки разумее, як працуюць сацыяльныя сеткі і колькі жыве інфармацыя. А тут колькі дзён прайшло і толькі зараз з'яўляецца такі допіс. Як думаеце, з чым это звязана? Ну, самое простое тлумачэнне, это, что называется, руки дошли. Трамп так крышечку заняты, як мы бачым, шмат чым. Вот, это одно. А другое не выключено, ну, это такое, ведаеце, как бы спекуляции, вось, но не выключено, что, умоўно кажучы, вот эта декларация Коула, что я хутка зноў приеду. Он, як мы памятаем, вот, был недавно в сакавіку. Значит, теперь уже вот дистанция от одного визита до другого 3 месяцы. Ну, магчыма, напрыклад, это кому-то в Москве не сподобалось. А чё он так часто ездить? Вот. А, так сказать, для того, чтобы уравноважить вот эту, как бы, вот этот, ну, пугу, не пугу, ну, вот некое незадовольнение з Москвы, то, отповедно, был, так сказать, что называется, зробленный жест, который падтрымлівае жаданне все ж таки нет, все-таки сустрэцца насуперак нават нечему незадавальненню, и уже на самом высшем уровне было сказано, что да, вот это позитивно, и концовка «Дзякуй вам». Ну, вот можно пригадать, до речи, Колесникова дзякавала, ну, Трамп дзякуе. Тут, конечно, можно сказать, что, ну, так он же их и сажал, и того же Пачобу. Ну, да, ну, тем не меньше. Вот то, что сажал, это кепска, а что вызволил, дзякуй. И я думаю, что, я бы сказал так, вот после, понятно, этой заявы Трампа, этого поста Трампа, худкий визит Коула робится больш імаверным, чым калі б этого поста не было. Вот так бы я сформулировал. Ну, дарэчы, ну, я разумею, что мы тут это уже как бы ідзем на глебу досыць такую меркаванняў, развагаў ці нават гіпотэз, але ці чакаеце вы, што гэты візіт Коула ён сапраўды прывядзе да вось гэтай так званай колькі раз прамоўленай вялікай сделкі, биг-дила гэтага? Ну, как бы складана сказать. Складана, чим ввогуле можа это, что маецца на увазе под этим биг-дилом. Калі вызваленне велізарнай колькасці людзей, можа нават всіх. Ну, это магчыма. Я думаю, что гэтым разам будзе вызваленне вялікай колькасці людзей. Но калі казаць о биг-диле, як бы як таком, как бы нават геостратегичном проекте, то его, ну, можно контур его, так сказать, идеальный, что называется, описать. Это вызволение всех политвязней. Это все ж таки спынение репрессий, про что вот в свой апошні визит Коул сказал, что, ну, вот, кепска, калі мы вызваляем адных, а Лукашенко сажает іншых, і чым тада, как бы. Вось. З іншага боку, ну, амерыканскія санкцыі уже збольшага амаль вычарпаныя, але, ну, вот, як бы, а транзит, а европейские санкции, ну да, они как бы не залежаць от Трампа, Трамп их не вводил, и Трамп их не отменяет, но вот калі б, умоўно кажучы, в межах этого процесса удалось домовиться про это, ну, вот это бы сапраўды был биг-дил. Вот. Ну и як бы такая уже звыш задача, я бы сказал, которой, я думаю, что и многие аналитики лічаць, что Трампу все ж таки вот эта гульня с Лукашенком в ввогуле
Не то, что ему там палітвязні так вельми хочется, вот как бы что, вот это мета, вот я этого хочу. Там это сотни миллионов, ну нават там пару миллиардов, там, Америка атрымае там это беларускія радовішчы, ну я так сам, это не той масштаб. Многие все ж таки лечат, что как бы такая звышзадача этого, это как-то Беларусь дистанцировать от России. Ну, не знаете, чтобы она все туда, так сказать, шлях забыла, вступила в НАТО, это все лухта. Ну, как-то вот, как я для себя, так сказать, вот это формулировал, вот Трамп хотел бы, как Лукашенко стал Такаевым, Тимирзиёевым. Вот они обоих в Москву ж ездят. Но згадзіцеся, что как бы, ступень незалежности Казахстана и Беларуси от Москвы, они розные. И вот как бы это вот привести к тому. И в это той выпадок, коли, хутчэй за ўсё, Лукашенко был не супраць. Он, правда, хотел, каб поток грошей от России был ранейшим, а вот, ну и вот коли обмялёўваць вот как бы контуры сапраўды великой сделки, биг сделки, вот такое, но это навряд ці будзе хутка. Але некие элементы этого магчымыя. Умоўна кажучы, вызваленне яшчэ сотень і можа нават усіх, я думаю, что это реально. Вырашэнне транзита, скажем, калійных угнаенняў конкретно, я думаю, что это так само магчыма. И причем я не выключаю, что это может быть элементом вот этого потепления с Польшей. Порты есть не только в Литве, между іншым. В Польше так само. Ну, там далей, но это все-таки лепш, чем услуга. Вот. И тому, ну, а чему не? А чему не? И я думаю, что все это тлумачение, ведаете, там, Еврозвяз забороняя, ну, такое. Сёння забараняе, а завтра дазваляе. Умоўна кажучы, да апошняга часу Літва і Польша касцьмі клаліся, чтобы гэтыя санкцыі не былі скасаваныя на ўзроўні еўразвязу. Як вы памятаеце, там Партугалія дамагалася. А калі, умоўна кажучы, Польша стане лаббістам змягчэння санкцый, я думаю, што пытанне можа быць і вырашанае. Але ці будзе оно вырашана вот на працягу там 2 месяцаў, до визиту, ці може меньшего сроку, визита Коула, ну, не ведаю, может быть, это трэба ведаць, як бы, вот, як люди дамаўляюцца, як размаўляюць, чым яны гандлююцца, тому что, бачыце, ну, вот Трамп выводит войски з Европы, з Нямецчыны. Ну, не з Европы, он сказал, что з Нямецчыны, магчыма, у Польшу. Да, з Нямецчыны. Но я просто про то, что а вот как бы есть какие-то позиции в Польше, ну, умовно, в Литве. А может быть, про это, до речи, так само были чутки, что, может быть, эти войски будут не отправлены в Америку, а там нават краины назывались. Ну, это таки был какой-то слив незразумелый. Там была, здаецца, Румыния фигуровала, Польша и Литва. Забрать эти войски и перевести туды. Ну, это Трампу и там, до речи, еще одна вот опция. У нас, вот я поглядел наши СМИ, их так не звернули увагу, а эта штука важная. И, як бы, можем нават вельми важная. Вы, напевно, бачили информацию, что Трамп сказал, что Нямецчына не атрымае ракеты средней далекости. Это был, я нагадаю, это был проект администрации Байдена разместить ракеты средней далекости. И тады Лукашенко и Путин обвестили, что ах так, вы в 26-м году разместите ракеты средней далекости, а мы, Беларусь и Россия, разместим в Беларуси Орешник в отказ. І атрымалася так. Орешник з'явіўся як адказ на магчымае размяшчэнне амерыканскіх сярэдніх ракет сярэдняй дальнасці у 26-м годзе. А он з'явіўся ў 25-м. А ў 26-м годзе Трамп гаворыць: а я передумал. Мы не будем размещать. Не будем, в принципе, размещать ракеты сярэдняй дальнасці. І тады Орешник адказ на што? Ні на што.
И атрымліваецца это аднабаковы крок. І прынамсі ёсць прадмет размоваў, магчыма з Лукашенком, магчыма з Путиным. Так тогда орешник надо убрать. Ваш орешник был отказом на то, от чего мы отмовились. Вот это как-то не фиксуется, но как бы орешник отказывается, так сказать, оказывается отказом на погрозу, которой нема, которая скасована. Ну, зато іншых пагроз колькі, вы ж бачыце, вся Еўропа точыць зубы на такую плод гэтай беларускі смачный салат. Ну, вы ведаете, я не выключаю, что вот это все-таки, это может быть темой. Я кажу размову и с Лукашенком, и с Путиным. Калі вы ўжо закранули гэтую тэму, давайте, не адыходзячы далёка, адносіны з Польшчай. Ці бачыце вы ўсё ж таки перспектыву ў бліжэйшы час, ну, как бы паляпшэння адносінаў? Тое, пра што сказаў Рыжынкоў, што, маўляў, ну, зараз мяч на польскім баку, ну, так склалася выпадкова, што ўсе умовы, якія Польшча выстаўляла, яны выканаліся самі сабой, раз пачобут на волі, там іншае, ўсё астатняе. І што цяпер? Вот чаго чакаць? Ну, я бы сказал так, что все не все, но в этом сенсе перспектива, конечно, открылась. Вось. І, але я думаю, что крокі, якія бакі могуць зрабіць насустрач адзін аднаму, они невялікія, они такие делимые, як бы. То есть, умоўна кажучы, Польша можа адкрыць яшчэ некалькі пераходаў. Там, здаецца, парочку еще засталіся. Вось. Польша можа змягчаць, скасоўваць некія аднабаковыя санкцыі. Они былі таксама нацыянальныя санкцыі. Польша можа дамовіцца, скажем, пусціць цягнік. Пусціць цягнікі. Польша можа, ну вот я кажу, вот коридор, так сказать, для калейкі, напрыклад, в польскія порты, это Польша все можа зрабіць. Што можа зрабіць беларускі бок? Ну, спыніць ціск на польскую меньшыню. Ну, школы ж позакрывалі, там, людзей пераследуюць, ни одного Анджея пераследовали. Спыніць эту абсолютно агрессивную антипольскую риторику, якая вот все просякаецца. Ну, як бы скасаваць свята 17 верасня, напэўна, складана будзе, але, ну, умоўна кажучы, не разбураць-то больш могілкі, вот с костями людей, раз уж для вас это такая каштоўнасць, и вы кого-то там вучыце, что нельга разбураць магілы и раскидывать. Ну так нельга, так и сапраўды нельга. И не трэба этого рабіць. И не трэба было рабіць раней, и не трэба в будучыні рабіць. Может быть, это как бы и не великий там героизм, но, ну, принамсі, это пристойные паводзіны. Вось. Сказать я кажу, что вот при выканании всех этих умоваў тут как бы все расквітнее, то нет. Але, ведаеце, я вот цікава вывучаў дадзеныя гандлю замежнага Беларусі. Так вот, не гледзячы на всю риторику, скажем, Польши, ну, такую агрессивную довольно, наступальную, Польша была, здаецца, першым і імпартэрам з Еўразвязу, і другим, третьим экспартэрам. То есть гандаль развивался, гандаль это каменной стены, в сенсе гандля ніколі не было. Сусед, шмат якія сувязі, бізнеса ідуць праз Польшу. Вось. І таму як бы, ну, патэнцыял у этого ёсць. Это можа быць яшчэ нарошчана, але, зразумела, палітычных абмежаванняў у этого шмат. Вось. І таму ўжо такое, ведаеце, што именины сердца наступит, все теперь, так сказать, там будут абдымацца, Сікорскі приедзе, ці Наўроцкі, ці Лукашенко в Варшаву запросят. Ну нет. Але, як бы, магчыма, дарэчы, як бы, вот, таксама, ну, умоўна кажучы, сустрэча Рыжынкова з Сікорскім дзе-нибудь, можа, в Белавежскай пушчы на мяжы, каб, так сказать,
ці на ўзроўні там намеснікаў міністра. В этом сэнсе, да, в этом сэнсе магчыма, і хутчэй за ўсё так оно і будзе. Таму што, ведаеце, заднім лікам вот адкрыццё мяжы в кастрычніку і вызвалення Пачобута, оно, конечно, разнесено по часе, амаль на полгоды, но я вот упэўнены, и на мой погляд, то, что это отбылось, это показывает, что сделка была еще тады, и это была сделка. Это не просто поляки вот вырашили, мы в однобаковом парадку, так сказать. Это не был однобаковый крок. Это была дамова, это, так сказать, был, ну, может, не big deal, но, так сказать, little deal. Но это была дамова. Хутчэй за ўсё на ўзроўні спецслужбаў это рабілася. Вот. Ну, так спецслужбы нікуды не падзенуцца і далей будуць размаўляць вот пра крокі такого кшталту, вот, як я апісаў, з аднаго боку, з другога боку. І ў працяг тады, я думаю, што вы бачылі зварот, які зрабіла Марына Золатова сёння у сябе праз свой тэлеграм-канал. Яна выступіла з публічным зваротам за вызваленне палізняволеных жанчынаў. Дарэчы, зраблю невялічкі анонс. Марына Золатова будзе на гэтым тыдні ў эфіры Еўрарадыё у нас тут у студыі. Мы пазней паведамім канкрэтны дзень і час, хаця ўжо дамоўленасць ёсць, але тым не менш яна піша: я звяртаюся да ўсіх, хто можа паўплываць на гэтую катастрафічную сітуацыю з палізняволенымі жанчынамі. Найперш, я звяртаюся да амерыканскага боку, калі ласка, не спыняйцеся. Я звяртаюся да ўладаў краін ЕС, ваш голас і ўдзел маюць вялікае значэнне. Нарэшце, я звяртаюся да ўладаў Беларусі. У вашых сілах спыніць гэта, прыйшла пара спыніць гэтыя рэпрэсіі. Нават не дзеля зняцця санкцый, дзеля будучыні, дзеля сябе, так не можа больш працягвацца. Ну, амерыканцы будуць працягваць, мы з вами пра гэта гаварылі. ЕС, ўсё ж такі, ваше бачанне, далучыцца да гэтага працэса ці не? І які чакаць, ну, калі чакаць увогуле рэакцыю з боку так званых уладаў лукашэнкаўскіх, што яны адкажуць на гэты зварот Марыны? Да, я думаю, нічога. Ну, не ў голас, я имею в виду, а дзеяннямі. Ведаеце, я бы сказаў так, што ўсё ж таки адзначым, што ёсць і зусім іншыя галасы. І ў тым ліку і палітвязняў, напрыклад, Марына гаворыць вот так. А, напрыклад, Алесь Беляцкі гаворыць іншае. Он гаворыць, трэба ціснуць санкцыі, і он кажа наагул, нас вызвалілі санкцыі. Это его теза. Кто-то может здесь спрачаться, кто-то нет. Нас вызвалили санкции. А зусім не Трамп в дужках. Вось. И позиции есть розныя. Голосы, умоўна кажучы, Беляцкага тоже в Менску чуюць. И в европейских столицах чуюць. Вось. А потом, ведаете, вот все ж таки как бы тезу Марины, ее трэба насамрэч как бы працягнуць, каб она гучала як реальная дилемма. Это ж пытанне не просто, так сказать, рабіце высылки, чтобы вызволять палітвязняў. Дилемма другая. Ісці на саступкі конкретныя, эканамічныя беларускаму дыктатарскаму рэжыму, які удзельнічае в вайне на боку России, ісці ему на эти саступки, умацаваць его казну, гроши, якія он дае военным, силовикам, дапамагае России в обмен на палітвязня. Вот так пытанне насамрэч ставіцца. Ёсць позиция, да, трэба, да, это трэба рабіць. Но ёсць позиция іншая, нет, не трэба. Потому что это же не просто вот, давайте мы как бы рабіць высілкі. Якія высілкі? Яшчэ раз Лукашенко попросить? Ну, он скажет, так сказать, а за что? У меня вот это актив, я как бы это готовы обменять. Так что, ведаете, вот в таким прямым выгляде, ну, давайте падтрымаем высілкі. Давайте падтрымаем обмен. Вот эта позиция, да, но она такая. Знаете, да яе ёсць пярэчанне.
Я ў дадзеным выпадку не кажу як я думаю, я А як вы думаете? Ну ведаеце, мне хутчэй бліжэй пазіцыя Марины, але сфармуляваная вот так як я ее сказал, что да, я лічу, что обмен мае сэнс, хотя он рызыкоўны, хотя я разумею і людзей з іншай пазіцыі. Я не могу сказать, что яны просто дурні, что яны там амаральныя, что яны все неправильно бачаць. Нет. Ну просто у нас іншая позиция, у меня іншая позиция, но не тому, что они 100% не маюць рацию, дурни, аморальные и так далее, не тому. Они вельмі паважаны, той же, скажем, Олесь Беляцкий, паважаны мной человек, вот, и, ну, он просто инакше думает, так бывает. Вот. А что тычыцца Европы, складана сказать, потому что ну, бачыце, Польшы пакуль вот думаюць, я так разумею, думаюць, абмяркоўваюць, какие варианты, што прапановвае Беларусь. Нейкіх таких выразных імпульсаў з літоўскага боку, ну, вот я по шчырасці пока не бачу, но з другого боку, ну, глядзіце, як разгортваецца ситуация. Ну, вот, скажем, фуры вернули. Но фуры вернули чему? Фуры вернули тому, что попросил Коул, які вядзе палітычныя перамовы з Беларусю. Літва не хоча весці, а в Коул вядзе. И вот вынік. А ці вернуліся б они без Коула, и калі? Можа праз год, можа праз два, может быть, конечно, режим Лукашенко пошел бы на капитуляцию под ціскам там 20-го пакета сан, может быть, а может быть и не. В Литве это таксама ўзважваюць. Умоўна кажучы, поток мігрантаў Польшу амаль пайшоў до нуля, а в Литву нет. И вот размовы про тое, что мы стоим непахісна и вот рыхтуем 21-й пакет санкций, ну вот, а он на динамику мигрантского кризису на белорусско-литовской мяжы как-то не вельмі уплывае. И тому, ну вот в Литве таксама могут подумать, так вот, а як нам дзейнічаць. Але прадказваць, вот сказать, что вот они будут так дзейнічаць, не ведаю, может быть так, может быть эдак, тым больш што еўразвяз это сапраўды такая махіна велізарная, вот, и на беларускую, ведаеце, тему она и не самая важная, и она тут в куче всяких іншых проблем завязана. Вот, может быть, просто не до яе, потому что, скажем, істотная змена палітыкі, асабліва такой, я кажу, складанай структуры, как еўразвяз, дзе много інтарэсаў, много цэнтраў прыняцця рашэнняў, істотная змена, для этого павінна быць моцная воля чыясьці, которая вот протиская сквозь это бюрократичное, так бы мовить, паутинне, протиская эту позицию. А кому это надо? Вот некого субъекта, который бы вот это протискал, его не бачно. Таким субъектом могли бы быть, например, Франция и Немеччина. Вот коли бы они захотели этого, магчыма, они бы могли. Но я так этого не бачу. А калі нема волі, ну, тады по бюрократычнай логіцы, мы з вами ее ведаем, так сказать, рабі тое, што учора. А ну так, спокойней будзе. Учора жили, не померли. Ну и завтра будем рабіць то самое. Ну, будем как-то жить. Вот. А что-то новое. Новое – это заўсёды рызыка. Новое, а раптам не атрымаецца. А раптам тут париться, с кем-то спрачаться. А вот аргумент «давайте рабіць так, як учора». Ну, он я кажу, калі нема вельмі моцнага аргумента супраць, аргумент «давайте рабіць як учора», он заўсёды самы моцны. Ва ўсім в жыцці.
Ну і наконт таго, каму даводзіць пазіцыю пэўную, ну скажем, вот беларускіх дэмсілаў да заходніх партнёраў, заходніх лідараў. Я так разумею, што гэта ўжо не Ціхановскай і не Вячорку рабіць. Ну таму што калі верыць Владимиру Мацкевічу, яны не ўзялі ўдзелу ў яго гульні, панізілі свой, выбачаюся, статус, не блытаць з турэмным жаргонам, а это паліталагічны жаргон, метадалагічны, скажем так. Ну значит, трэба вот каб іншыя нейкія актары прыйшлі і ўзяліся. Увогуле, як вы лічыце, гледзячы по тым, вот як зараз абмяркоўваюцца вынікі гэтай гульні, панізіўся статус у Ціхановскай з-за неўдзелу? Ну а у каго павысіўся, і увогуле што вы бачыце? Я думаю, что не. Я думаю, что не. И не думаю, что он бы надто повысился, коли бы они в этом и поудзельничали. Одно, что, видите, оно такое, у меня, например, такая как крышечку реакция здивления на вот в отгуке многих этих удзельников. Все, амаль в один голос, вельми здорово, вельми цікаво. Просто чакры адкрыліся, там какое-то новое бачанне. Але калі вот вы і іншыя задавали, ну а по сутнасці, вот расскажите хоть одну думку, хоть одну идею. Не, это так, это все было так, это расповесці немагчыма. Ну, калі это черная скрыня, то я не ведаю, ацэньваць можна толькі по наступствах. Ну, калі, умоўна кажучы, заўтра там на чарговы, я не ведаю, саміт Еўразвязу там ці нейкую канферэнцыю запросяць, напрыклад, Владимира Мацкевича замест Ціхановскай. Ну да, ну вот скажем, дарма она не поехала. Вот теперь, так сказать, на яго арыентуецца грамадская, так сказать, палітычная сістэма Европы. Ну, але калі этого не отбудется, ну, значит, вот так. Это, ведаеце, я памятаю, в одной кнізе читал такі дыялог хороший. Нема дороги свободы. Дорога свободна. Иди, калі хочешь. Ну, вот дорога свободна. Ну, добра, провели эту гульню. И далей. Калі это сапраўды спародзіць какие-то новые идеи, новые подыходы, новые связки. Ну вот, например, вот я конкретно кажу там, наступное некое абмеркаванне в Еўразвязе будзе палітыкі в Беларуси, и туда запросят Мацкевича, а не Тихановскую и не Вечорку. Ну, мы все скажем, ну да, ну вот, бачите, так бы мовить, роли меняются, что ж, приходят новые лидеры. Але калі этого не отбудется, ну, при всей повазе до Владимира, до этой гульні, то, ну, вот. Асабліва я кажу, калі як бы ніякіх конкретных змястоўных вынікаў мы просто не ведаем, это даволі рэдкі такі выпадак, вот, то судзіць можна только по выніках. Ну да, вот праз месяц, праз год, можа праз год паўстане нейкі новы лідар і скажа, что вот, так сказать, это самое, вот тое, что я вот раблю зараз, это все натхнёно вот той гульнёй Мацкевича. Насамрэч, та. Ну, так само мы скажем, ну да, вот он плён, вот. И я не кажу, что это немагчыма. Можа, магчыма. Но вынік мы будем вызначаць толькі так. Ну, так мне здаецца. Я не бачу па шчырасці какого-то іншага падыходу. И я думаю, что, в принципе, Владимир это разумее, что, ну, говорятся какие-то словы, камусьці они подаются пераканаўчымі, камусьці не. Но вот як бы іх пераканаўчасць урэшце рэшт вызначаецца вынікам, а вынік вот такі. Пакуль все ж таки прымаюць Тихановскую, вось, а не нейкіх вот іншых людзей і ўзровень, на якім яна як бы фігуруе. Іншая справа, што як бы это галоўныя праблемы, вот тое, што ён як бы ёй закінуў, здаецца, в вашым эфіры, што яна робіцца Івонкай Сурвілай.
Ну, это, ведаеце, это лёс многіх як бы эмігранцкіх рухаў. Ну, а вот не так шмат ввогуле в гісторыі прыкладаў, калі вот лідар з эміграцыі як бы перамагае і як бы устае на чале краіны. На аднаго такога удалага, ну, кшталту, я не ведаю, вот, і мне приходит в галаву тройка вельмі розных людзей, но як бы Ленін, Деголь, Хамейні. Вот яны здолелі. З эміграцыі, да, прыйсці. Но на іх десяткі людзей, якія, ну да, не былі эміграцыйнымі лідарамі. І што? І нічога. Часцей бывае так, чым вот у гэтых траіх. Тое, што Ціханаўская не Деголь, ну, не Деголь. Ну, да. Але і Беларусь, дарэчы, цяперашняя не Францыя 40-х гадоў, не Францыя часоў вайны. І расклад вокруг яе не такі, як тады. Урэшце рэшт, Францыю вызвалялі военной силой. В Нормандии высаживались не только полки Деголя, высаживались американцы и англичане. Вот, это дословно. Вот. Так что, ну да, это тяжкий лёс эмігрантаў, это як бы павінна быць велізарны талент и удача. Ну, магчыма, яны не будуць, як мовіць, спрыяць Светлане. Але магчыма і каму-то іншаму таксама. Некую іншай фігуры на гарызонце, якая, пра якую мы маглі падумаць, вот у нее ёсць патэнцыял стаць Деголем беларускім. Я не бачу, можа, слепы. Ну так, да, сапраўды, як у прынцыпе і гульня, якую правёў Владимир Мацкевич, гэта не нейкае ноу-хау, яны ўжо былі у Беларусі у тым ліку і пад арганізаваныя Мацкевічам у тым ліку. Так і сітуацыю вось гэтую з магчымым ці там, скажем, верагодным ператварэннем з часу офіса Ціханаўскай ураду БНР мы таксама абмяркоўвалі, ўжо пачалі абмяркоўваць некалькі гадоў таму. Таму как бы нішто не нова под месяцам, як кажуць, але можна прыйсці і сказаць: а вот я вам ісціну прынёс. Все тлум і тамленне духа, як сказаў Экклезіаст. Да, дзякуй. Пра тлум у выглядзе выбараў Коордынацыйную раду няма часу нам з вами сёння ўжо гаварыць. Я думаю, што мы знойдзем нагоду абмеркаваць, можа, вынікі ўжо там, што будзе цікавей, чым сёння нейкія прагнозы даваць, але на сёння я мушу ўжо з вами развітацца. Дзякуй вялікі, подписывайтеся, калі ласка, на тэлеграм-канал спадара Юрыя Дракахруста, глядзіце яго матэрыялы і выпускі на YouTube-канале «Час пік» і таксама на Радыё Свабода. Ну і, безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube-канал Еўрарада. Да сустрэчы, жыве Беларусь! Всяго, да пабачэння, дзякуй.